Рада вас вітаць, дарагія сябры на тэлеканале «Беларусь-4 Брест» у Міністэрстве дзяцінства. У нашым самым першым выпуску мы сказалі, што ўсе дзеці Брэсцкай вобласці таленавітыя. І за гэты час мы упэўніліся ў гэтым. А як развіваць свае таленты і з чаго пачынаць юнаму артысту? Пра гэта сёння і пагаворым разам з удзельнікамі нашага сённяшняга пасяджэння. Итак, сустракайце. Станіслаў. Вітаю, сябры. Радзівон. Прывітанне. І Злата. Добрый вечер. Традыцыйна давайте прадставімся. Хто з вас які міністр, калі ласка? Я міністр падтрымкі юных артыстаў. Я міністр эстэтычнага выхавання. А я міністр сцэнічнага мастацтва. Дзякуй, сябры, мы паабяцалі нашым гледачам, што сёння раскрыем некаторыя сакрэты артыстычнага майстэрства, але ж я добра ведаю, што вам таксама ўжо ёсць што распавесці і пра саміх сябе. Калі ласка, сябры. Першы конкурс юных чытальнікаў, у якім я ўзяла ўдзел і стала пераможцай, быў зорны спеў. У рэспубліканскім творчым конкурсе юных чытальнікаў «Жывая класіка» я ўдзельнічала ў гэтым годзе ўпершыню і атрымала дыплом першай ступені. Твор, які я чытала, гэта балада Аркадзя Куляшова «Маці». Мяне вельмі ўразіў гэты твор. Потым нас, Радзівона, Станіслава і мяне, як пераможцаў конкурсу «Жывая класіка», запрасілі прыняць удзел у прамой трансляцыі адкрыцця Дня беларускага пісьменства ў Івацевічах. Ну, я так разумею, што гэта толькі пачатак, праўда, Злата? Гэта толькі пачатак. Сваю першую перамогу я атрымаў на іспанскім конкурсе «Вербум». Потым былі «Прывітанне свет», «Зорны спеў», «Міленіум», «Музыкантаў». Тройчы я з'яўляўся пераможцам конкурса юных чытальнікаў «Жывая класіка» Рэспублікі Беларусь і фіналістам паэтычнага конкурса юных чытальнікаў «Жывая класіка» у горадзе Санкт-Петербург. Тройчы быў удзельнікам вялікага свята Дзень народнага адзінства, які праходзіў у Мінск-арэне. Выступаў на ваенна-патрыятычным праекце «За лік гранта прэзідэнта. Лінія памяці. Код вайны». Аж 14 выступленняў, а ў Палацы Рэспублікі выступаў на канцэртах, прысвечаных Дню незалежнасці Рэспублікі Беларусь, Дню настаўніка, 30-годдзю службы аховы прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Выступаў у Сафійскім саборы горада Полацка на канцэрце для удзельнікаў рэспубліканскага сямейнага форума «Размова аб важным». Зусім нядаўна выступіў у Пінску на канцэрце ў рамках марафона адзінства. Радзівона, як ты ўсё паспяваеш? На вучобу і на такі занятак хапае часу? Дзякуй вялікі. І Станіслаў? Адным з першых дасягненняў было другое месца на дзіцячым конкурсе «Прывітанне свет». А ўжо ў 2023 годзе у гэтым жа конкурсе я атрымаў першае месца. Таксама у мяне ёсць першае месца ў конкурсе «Міленіум», а ў 2023 годзе я ўдзельнічаў у конкурсе чытальнікаў «Жывая класіка» у горадзе Мінску, дзе я стаў пераможцам. Выступаў я з творам Янкі Маўра «Завошта». З гэтым творам мяне паклікалі на канцэрт да Дня беларускага пісьменства, дзе мяне аб'явілі абсалютным пераможцам гэтага конкурсу. Таксама я здымаўся ў кіно «Уровень угрозы 2» з рэжысёрам Владзімірам Янкоўскім, дзе я іграў ролю маладога Анвара. У горадзе Санкт-Петербургу у конкурсе «Жывая класіка» паэтычным я быў фіналістам, а ў гэтым годзе у празаічным конкурсе «Жывая класіка» я стаў пераможцам у горадзе Масква. Для мяне гэта была вельмі прыемная перамога, таму што упершыню за 14 гадоў гэтага конкурса Беларусь была прадстаўлена у суперфінале, а яшчэ я і стаў пераможцам гэтага конкурса. А як гэта так удалося, Станіслаў? З дапамогай Бога. О, дзякуй, міністры. Мы вас паслухалі, вельмі ўражваюць вашыя поспехі. Ну а зараз я нашым гледачам прапаную паглядзець відэа. А потом были письма. И было у писем из дома одно необычайное свойство. Когда приходило письмо от мамы, не было ни бумаги, ни конверта, ни номера полевой почты, ни строчек. Был только мамин голос, который я слышал даже в грохоте орудий. А дым землянки касался щеки, как дым родного дома. Под Новый год мама подробно рассказывала в письме о елке. Оказывается, в шкафу случайно нашлись елочные свечи.
Короткие, разноцветные, похожие на отточенные цветные карандаши. Их зажгли. И с еловых веток по комнате разлился ни с чем не сравнимый аромат стеарина и хвои. Хутка Максимка убачыў высокага дядьку і адразу пазнаў яго. Гэта той самы татка, які прывёз яму машыну. Але тады чамусьці не захацеў узяць яго з сабой. Зато і цяпер ён сам падышоў да Максімкі, узяў яго на рукі і сказаў: «Ну, Максимка, збірайся, едем додому. Мама чакае». Вельмі добрае відэо, я ўпэўнена, што яно вельмі спадабалася нашым гледачам, і мы будзем чакаць вашых новых выступленняў. А мы працягваем наше пасяджэнне, і я вам прапаную ось такую гульню. Тут сярод гэтага поля літар вам трэба будзе знайсці словы, якія я просто ўпэўнена, што вам добра знаёмыя. Калі ласка. Добра. Ну, я уже убачыў одно слово. Так, і што гэта за слово? Оратор. Мастацтва, сцена, Артист. канцэрт, вакал, танец, Яшчэ там ёсць. аратар. Было? Было. Авацыя. Авацыю нават знайшлі ў гэтым акіяне літар. Ну і там ёсць одно слово такое, вельмі цікавае. Можаце нават хорам сказаць. Океан. Акіян, правильно. Так называецца узорная студыя эстэтычнага выхавання пры Брэсцкім абласным цэнтры маладзёжнай творчасці. А мы удзельнікі гэтай студыі. У нас сапраўды можна развіць розныя таленты. І вакал, і танец, і сцэнічнае мастацтва. Гэта вельмі цікава. Для кожнага знойдзецца занятак па душы. Сябры, я хочу адзначыць наших педагогаў. Жыркевіч Александру Евгенаўну, а таксама Султанова Валерия Владимировича. І хочу падзякаваць ім за іх вялікую работу разам з намі. А я у сваю чаргу хочу пазнаёміць наших гледачоў з вашым выкладчыкам, і з вялікай радасцю я прадстаўляю ганаровага госця нашага сённяшняга пасяджэння. Гэта педагог дадатковай адукацыі Брэсцкага абласнога цэнтра маладзёжнай творчасці, кіраўнік узорнай студыі эстэтычнага выхавання «Акеан» Султанов Валерий Владимирович. Сустракайце. Добрый вечер, паважаныя сябры, добрый дзень, тэлегледачы. Прывітанне, Вераніка. Рада вас вітаць, Валерий Владимирович, у міністэрстве Таксама. дзяцінства. Прывітанне. Скажите, а вы трошки чулі тую размову, якую мы вели з міністрамі? Канешне, я чуў і вельмі ганаруся сваімі вучнямі, якія здабываюць такія ўзнагароды і прымаюць удзел у таких значных мерапрыемствах не толькі для нашай студыі, а і для Рэспублікі Беларусь. Узорная студыя эстэтычнага выхавання «Акеан» – это студыя, дзе дзеці займаюцца вакалам, харэаграфіяй, культурай і тэхнікай маўлення, сцэнічным майстэрствам. Гэту студыю стварыла Александра Евгеновна Жыркевіч. Узорная студыя стала 15 год таму назад. Спачатку яна была створана як студыя развіцця творчых здольнасцей дзяцей, і называлась яна «Окей». А потым сталі працаваць у рамках пагаднення аб супрацоўніцтве паміж управленнем адукацыі Брэсцкага аблвыканкама і Брэсцкай епархіі. І 2 раза ў год мы праводзім вялікія святы. Гэта рождественскія вечера і пасхальныя встречи з удзелам вядучых харавых калектываў Брэсцкай вобласці і Брэсцкай епархіі. І ў гэтым годзе уже будзе 20-й юбілейны такі канцэрт. Прапаную зрабіць перапынак невялічкі творчы. Глядзіце, усе ведаюць, як выглядаюць смайлікі. Так. Ну, назовем іх па-беларуску усмехачы. Гэта будзе такая сакрэтная распрацоўка міністэрства дзяцінства. Будзем маляваць свае усмехачы. Ну, я мастак невялікі, але ж так, для прыкладу, да? Ой, нейкі страшны атрымліваецца, не зробім яго. Так, гэта смайлік дзяўчынка. У мяне да вас пытанне, якую эмоцыю ён выказвае? Усмешка. Радасць.
усмешка, радасць, ну, нейкая пазітыўная эмоцыя. Вось, пакуль мы будзем з вами размаўляць, кожнаму з вас трэба будзе намаляваць некалькі такіх смайлікаў, некалькі Добра. такіх усмехачоў з рознымі эмоцыямі. А каб быць артыстам, трэба толькі мець талент з нараджэння, ці ўсё ж гэта вялікая штодзённая праца? Чаго тут болей? Талент – это только один маленький процент. Усё остальное – это праца, праца и еще раз праца. А на вашу думку, якая самая галоўная мэта кожнага артыста? Мэта кожнага артыста – дараваць людям свою душу, свою любоў, свае веды і таксама атрымліваць ад гледачоў водгук. А вось я табе задам, Радзіон, пытанне задам тебе. Адкажы мне, калі ласка, калі чалавек становіцца артыстам? З самага нараджэння. А якой ты хитрый. Конечно. Сапраўды, з Сапраўды, з самага нараджэння. Растлумачце, Вось, калі пабачце, ласка. Вераніка, маленькія дзеці. Зараз яна прынцэса, дзяўчынка, да? Праз хвіліну яно можа быць артысткай і вам паказваць канцэрты, нават оперная можа Так, быць. так, так. А тут яна зараз мастачка, малюе вам. А вы можете падзяліцца з нашымі гледачамі нейкім практыкаваннем вось для пачынаючага артыста? На сваіх занятках мы робім розныя практыкаванні, і адно з іх мы зараз вам прадэманструем. Давайте. Вероніка, вы павінны ведаць, гэта мультик, дзе казніць нельзя памілаваць. Так, да, як трэба зрабіць правільна націск. А цяпер мы пакажам. Калі ласка, скарагаворка, ад топата капыт пыль по полю летит. А топата капыт пыль по полю летит. Вельмі цудоўна. А цяпер, калі ласка, набіраем хуткасць. А топата капыт пыль по полю летит. А топата капыт пыль по полю летит. А топата капыт пыль по полю летит. Добра. А цяпер пытанне. Давайте, Злата. Ад топата капыт пыль по полю летит. А топата копыт пыль по полю летит. Ад топата капыт пыль по полю летит. А топата капыт пыль по полю летит. От топота копыт пыль по полю летит. От топота копыт пыль по полю летит. Вероника, а теперь вы. От топота копыт пыль по полю летит. Ад топата капыт пыль по полю летит. От топота копыт пыль по полю летит. А топата капыт пыль по полю летит. Вельмі цудоўна. А якім чынам стаць удзельнікам вашай студыі? Ці ёсць нейкі адбор, нейкія экзамены? У нашу студыю няма ніякага адбора. Усе дзеці таленавітыя. Чакайце ўсіх. Чакаем усіх. Дзякуй вялікі. Так, ну а цяпер нашыя усмехачы. Вось яшчэ аднаго намалявала. Так. Ну, гэта, напэўна, будзе сум. Гарыць ад гневу. А гэта Нейкі сум, непрыемства. Усмехаться. што там яшчэ ў цябе ёсць? Шок. Это Родион Шок, а это Валерий Владимирович. Гэта калі далі тэкст вывучыць на наступны дзень, а заўтра ўжо выступленне будзе, да? У меня смайлик артист. Гэта сум, незадаволенасць, гнев. Гнеў, так? Артыст у першую чаргу працуе для каго? Для аўдыторыі, для гледача. А гледачы ў зале могуць выказваць вельмі розныя эмоцыі. Да. І я вам, мае паважаныя, даражэнькі юныя артысты, жадаю, каб ваша аўдыторыя заўсёды рэагавала адпаведна таму, што вы хочаце данесці і выказаць гледачам і слухачам. Дзякуй, сябры. Дзякуй за... Ну, а зараз нам трэба з вами падвесці вынікі нашага сённяшняга пасяджэння. Сцэна – гэта сапраўдны акіян магчымасцяў для развіцця ў розных жанрах. Артыст павінен быць не толькі таленавітым, але і штодзённа працаваць. А я лічу, што быць артыстам – гэта значыць несці ў гэты свет усё самае лепшае, прыгожае і добрае. Валерый Владимирович, калі вы згодны з гэтымі высновамі, ставце свой Так, подпіс. згодны. І ваше рашэнне мы замацоўваем пячаткай. А яшчэ я хацеў бы дапоўніць, быць артыстам гэта вельмі цудоўна. Але галоўнае гэта быць чалавекам. Дзякую вам за такія добрыя словы. І на гэтым пасяджэнне Міністэрства дзяцінства завершана. А наперадзе, сябры, нас яшчэ чакае вельмі незвычайная чытанка. Дарагія сябры, сёння ў нашым пасяджэнні бралі ўдзел міністры, артысты. І чытанку даверым сёння прачытаць Злаце.
верш брэсцкага аўтара Надзеі Парчук пра бульбачку. Калі ласка. Ах, бульбочка ты наша, с тобой не пропадем, бо с бульбы у нас и каша, и супчик на плите. Тебе мы варим, парим, и смажем, и пячем, перед гостями славим, и толкачом толчем. Не варится капустка без бульбинки у нас, бо нават хлеба лустка нам смаку не придасть. А драники что значить? Куды там проснаки? І дзеці лепескачуць ад гэткай смакі. Калі ж яшчэ мачанку да дранікаў падаць, ніякіх абаранкаў не трэба ўжо купляць. І пах плыве па хаце смачней за каўбасу, і госці спевам плацяць, калі блінцы нясуць. Зацірачку з крухмалу, ну хто ж не смакаваў, як маці падавала замест гарачых страў. А галушки з грибами, дык стравы лепш няма. Мы будем есці з вами, не толькі я сама. Ах, бульбачка ты наша, расці, радзі як след. Зажбем і любім кашу на вечар, на абед. Ах, бульбачка ты наша. Дзякуем Злаці, якая вельмі эмацыйна, з добрым пачуццём прачытала такія добрыя словы. І мы таксама жадаем поспехаў усім юным чытальнікам. І на гэтым наша праграма завершана. Мы ж з вами ўбачымся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!